Вітанне сябры, мяне клічуць Янка, гэта канал Янка Тэхнік, і сёння ў нас доўгачаканы відэаагляд на электраровар Smart Balance Corsa 20. Па-першае, Smart Balance пазіцыянуе сябе як беларускі бренд, але будзем чесны, ўсё гэта збіраецца ў Кітаі, і пачнем спачатку з, у прынцыпе, знешняга выгляду электраровару. Электраровар гэты уяўляе сабой звычайны, як то называюць, электраровар-калгаснік. То бок, низкая вельмі рама, ну такие плюс-минус велизарные колеса, тут 24 дюйма, кошик спереду, с заводу тут стояло сядло со спинкой. В моменте карыстання было зразумела, что вось гэта сядло со спинкой вельмі незручное, потому что вось тут под гэтым новым багажником схаваны увесь контроллер, и в один час я ехал, гэта сядуха, яна крапілася на заклепках таких невялічкіх. Я ехал, сядуха адвалілася, контроллер быў адкрыты, і я вырашыў вось на такі, як гэта называюць, кур'ерскі багажнік-трансформер замяніць гэта ўсё. То бок тут ёсць сядуха, можна вось так адкінуць, кагосьці пасадзіць, дарэчы, ўжо каталіся, пра гэта крыху потым распавяду, і штосьці можна перавозіць. Дарэчы, усе пакрышкі, якія былі завадскія, тут заменены, таксама і камеры 24 дюймы, звычайны обод. Спіцы, як пішуць, яны, скажем так, усіленыя, як гэта піша на афіцыяльным сайце, але па спіцам нядаўна іх падцягвалі. Кошык ось такі, які ўжо перажыў, па-першае, удар аб штосьці, удар, карацей, яго выраўнівалі. Пад кошыкам у нас пярэдні ліхтар з двума лінзамі. Ліхтар не мае ніякай светло-теневой мяжы, то бок ён свеціць і людзей слепіць. Спереду у нас імправізаваная ветраабарона, каб абараніць экран ад нейкага смецця ці кропель дажджу, але будзем чесны, калі дождж падае, усё гэта намакае. Тут у нас дубліруюцца пярэднія паваротнікі, таксама яны ёсць. І тут паміж дысплеем і вось гэтай ветраабаронай мы бачым скрутачак розных правадкоў, якія потым ідуць у контроллер. Сумачка, трымацель для телефона быў прадбачаны у працэсе карыстання. Далей ідзем. Акумулятор. Акумулятор у такіх ровараў звычайна здымны. Мы бярем сідушачку, падымаем, адкідваем сіловы кабелёчак. Раз'ём у яго даволі знаёмы, як ва ўсёй бытавой тэхніцы. Вось. Адкрываем мы ключыкам гэта ўсё справу. І дастаем АКБшку. Вось заставаць цалкам не буду. У гэтага механізма як ёсць і свой плюс, так і мінус, таму што у гэтага ровару ёсць сігналізацыя, але паставіўшы на сігналізацыю, вы можаце падысці вольна, адзняць вось гэты правадок сіловы, і пра сігналізацыю можна забыць. Канешне, ёсць блокіроўка задняга калеса, яна знаходзіцца вось гэтага боку. Гэта ўсё ў адным модулі з барабанным тормазам. Працуе гэта даволі проста, мы ўстаўляем ключык, проворачиваем и кола блокируем. Проворачиваем и кола разблокируется. Сзаду у нас, як я уже и сказал, барабанный тормоз. Была недавно у яго замена, потому что прокатились два дорослых человека. Карацей, барабанный тормоз мы уже поспели заменить. Ось. Спереду у нас звычайный дисковый тормоз. Перейдем, калі ласка, цяпер да кіравання самого ровару. Мы можем завесці ровар як вось з ключа зажигання, вось ён, так і з брелочка, на якім ёсць сігналізацыя. Вось, з брелочка заводіцца з гукавым апавяшэннем. Можна паставіць на сігналізацыю, і сігналізацыя працуе ад любых удараў. У прынцыпе, вось, пад багажнікам увесь контроллер і сістэма сігналізацыі. Мы можем і ўсё, і яно працуе, карацей кажучы. Перейдзем да пунктаў кіравання. Давайте уключым спачатку гэта ўсё, будзем уключаць мы вось з такога, з такім чынам, карацей. Загружаецца электраровар, у яго каляровы дысплей, паказвае напражэнне акумулятара і пройдзены кіламетраж, амаль 600 кіламетраў. У гэтых ровараў ёсць завадское пагранічэнне хуткасці. Калі вы прыдбаеце яго, будзе пагранічэнне да 25 км за гадзіну. Па законах Беларусі гэта транспартны сродак не праходзіць як СПМ. Гэта лічыцца ровар.
Вось, калі зажадаеце відэа, як зняць гэта ў пагранічэнні хуткасці, я пакажу, але калі будзем казаць чэсна, 25 і болей вам не трэба. Далей мы маем кнопачку свету, яна адна, вось загараецца пярэдні ліхтарык. Я кажу, што ён свеціць, светаценявой такой мяжы ў яго няма, ён звычайны ліхтарык, і загараецца задні габарыцік таксама ось на заднім коле. І таксама яшчэ ў цемры на мотор коле ёсць два светадыёдыка, калі кола круціцца, яны там бачныя ў цемры. Прикольна. Свету хапляе, дарэчы, хапляе, ліхтар яркі. Таксама ёсць паваротнічкі, левы, ось, і дубліруецца гэта на экране. І ёсць правы. Хацелася б, каб дадалі яшчэ аварыйны сігнал. Далей. Сігнал праціўны, пужае людзей, але ён ёсць. Далей. Пераключатель хуткасцей. Я кажу, што з заводу ён не працуе, тут абмежаванне 25, але калі яго гэта абмежаванне зняць, будзе ехаць, ну, давайте паспрабуем, будзе ехаць ён максімум колькі без нагрузкі? 38. При цалкам зараджанай батарэі. Сістэма тармажэння. Гэта задні тормоз, гэта пярэдні. Ва ўсіх у іх ёсць электронны тормоз. То бок мы можам разагнаць калесо, не націскаць цалкам гэты курок тормозу, а крышачку яго зажаць, будзе паказвацца Е2, то бок гэта электронны тормоз. І таксама на пярэднім тормозе ёсць электронны. То бок, каб не сціраць калодкі, мы можам крыху зажаць, ён пачынае мотором тармазіць, а калодкі не прыціскаюцца, дыск не прыціскаецца да кола. Яшчэ выявілася адна цікавая функцыя. Мне падаецца, што тут ёсць рэкуперацыя. Пакуль гэта не праверывалі, я вось учора праездзіў на полузажатых курках тормозу і палачка прыбавілася. Якім чынам, можа быць памехі ў паказанні, а можа і не. Задні тормоз, як я і казаў, у нас барабанны, ось, і пярэдні звычайны дыскавы. Грузапад'емнасць гэтага ровару да 120 кг, але вось я кажу, мы каталіся з двумя дарослымі, ну я і яшчэ адзін дарослы. Карацей, пасля гэтай пакатушкі прыйшлося замяніць задні тормоз. Ён всё, барабану стала хана. Рассыпаўся, карацей кажучы. Што па мінусам? Па-першае, гэта вілка руля. Як пішуць, яна амартызацыйная, але будзем чесны, яна не паршневая, нічога, у яе просто пружынка, эластамер, ніякай рэгуляцыі пры нацягу нічога няма, звычайная вілка, якая прабіваецца на ямках, якая, ну, карацей, да. Яшчэ забыў сказаць, што на пярэднім коле я зняў крыло, таму што яно пагнулася і пачало церці аб раму. По планах поставіць пластикавае крыло, тому што гэта не выгінаецца, яно сагнулася і не выгінае. Задні палепш, дарэчы. Вось заднім колам ты менш адчуваеш нейкіх агрэхаў асфальту, нейкіх ямак, ты адчуваеш менш. Ну, ты ж едзеш, ну, пярэдняе кола звычайна перш пачуе, там, бардзюры ці штосьці яшчэ, і ты вось гэту траску тут адчуваеш. Наколькі хапляе зараду? Ну, калі вось ездзіць у такім рэжыме там на першай, на другой хуткасці, 40 км, на трэцяй, ну, дай бог, 20-18 км за гадзіну. Ну, яшчэ залежыць ад нагрузкі, вес райдера, у якіх умовах вы едзеце, ці вецер у твар, ці вецер вас падганяе, ці там у горку, то, канешне, расход будзе значна, скажем так, больш. Сідушка даволі мягкая. Ёсць тут свае пружыны, паскрыпывая сідушка, але, ну, сеў і паехаў. Наконт педалей. Лепш іх тут не было увогуле. Лепш бы былі якія-небудзь платформы для ног, таму што быў момант, калі гэты ровар разрадзіўся ў нуль. Ён весіць з акумулятарам, з усімі вось гэтымі плюшкамі ўсімі, якія тут я накруціў, амаль 43 кілаграмы. І круціць педалі на сінгл-спідзе, тут звычайная цепь, звёздачкі, вось такія зорачкі даволі не вельмі. Без акумулятару ездзіць на ім
немагчыма. Пагэтуль як я езжу, я ногі на педалькі і курок газа ён паўнаразмерны. Што можа быць для кагосьці плюсам, для мяне з непрывычкі курок газа быў мінусам, таму што я яго вось пачынаеш ты пераходзіць праз праезжую частку, да, ты ўзяў яго вось так за руль, трошки дзёрнуў, а ён вырываецца ў цябе з-пад рук. Лепш тут была якая-нибудь кнопачка, але камусьці і вось такая паўнаразмерная ручачка файненька. Ну, вось, в прынцыпе, ўсё, што я хацеў расказаць. В прынцыпе, за гэты кошт мяне толькі не задавальняе пярэдняя вілка руля. Яна вельмі-вельмі слабая, так бы мовіць. І будзем казаць чэсна, гэтыя ўсе ровары збіраюцца на адным і тым жа заводзе, вось чэсна, на які ты не паглядзіш. Да, можа быць там розныя экраны, але вось, у прынцыпе, уся іх спецыфіка, філасофія адна і тая ж. Што тут на дысплеі ёсць метачка NFC, але NFC тут няма, таму што такія ж дысплеі ставяцца ў Майкалін H10, H18, у іншыя смарт-балансы. І тут увесь кошт сканцэнтраваны на мотор коле і на акумулятары. Дарэчы, на мотор коле у нас ёсць маркіровачка, што гэта 240 Вт. Ну, 240 Вт пад нагрузкай, пад маім весам, амаль 100 кілаграм, ну, на максімальнай хуткасці пры добрых умовах ён выціскае 34-33, але по правилам ПДД Беларусі мы не маем права ездзіць такой хуткасцю па веласцяжынам па гораду. Калі там еду на працу па абочыне трасы, дзе няма веласцяжыны, я маю права на такой хуткасці ездзіць. Ось гэту панельку трэба падкручваць заўсёды, яна дрыбязжыць. Сумачка была прыдбана, каб тут была у мяне калёначка, павербанк і трымацель для тэлефона. Вось, у прынцыпе, ўсё, што я хацеў расказаць. Украсці яго вельмі цяжка будзе, насамрэч, ён цяжкі. Калі ставце на сігналізацыю, калі што, і блокуйце задняе калесо. Таму што, да, сігналізацыя блокуе яго, але ты падышоў, як я і казаў, узяў вось так правадочак, чпок, і сігналізацыі няма. А вось такія справы. Калі жадаеце відэа, як зняць пагранічэнне хуткасці на падобных роварах, вось з такім дысплеем, то цісніце падабайкі, пішыце камент. Гэта быў Янка, канал Янка Тэхнік. Да пабачэння.